Итак, усім добрый вечар. Сёння Apple выпусціла iOS 26. Ну, для кагосьці iOS 19, для ўсіх iOS 26. Выйшла першая дэвелопер бета. Вось я уже яе спампоўваю і буду тэсціць на iPhone 12 mini. Будзе вельмі цікава паглядзець, як гэта ўсё працуе. Пагэтуль, сябры, вось так. Тут можа не быць расійскай мовы, пра беларускую я ўвогуле не кажу, таму што беларускай мовы ўвогуле на iOS, на macOS няма. Пагэтуль чакаю, пакуль спампуецца, буду вам паказваць усё самае цікавае. Итак, шановныя сябры, вось мы і усталявалі iOS 26. Адразу бачым новыя шпалеры. Ліхтарык перастаў працаваць на iPhone 12 mini. Давайте разблокируем iPhone. Анімацыя даволі дзёрганая, ну, бывае. Адразу бачым такія іконкі. Штосьці нагадвае iOS 7. Як па мне, чамусьці виджет батарэі стаў белы пры цёмнай тэме, але калі змяніць афармленне значкоў на цёмнае, гэты виджет батарэі стане цёмным. Прикольна. А до гэтага на 18.5 усё было нормально. Ну, не ведаю, можа пафіксіць. Так, давайте адразу паглядзім пункт паведамленняў. Ёсць такі у нас увесь шкляны. І анімацыя вось такая, калі ён скрываецца. Ну, можа гэта яшчэ пафіксіць, таму што, бачыце, анімацыя даволі рваная. Так, і пункт кіравання. Таксама такі вось шкляны, празрысты. Цяпер выбор Wi-Fi сетак у нас, пачакайце, вось так выглядае. Ціскаем і вось адразу уключаецца Wi-Fi. Можна выбраць патрэбны Wi-Fi таксама з Bluetooth дэвайсамі і AirDrop'ом. Так, давайте правалімся, здаецца, у налады адразу. Тут у нас пошук з'ехаў уніз і мае такі вось эфект паралаксу. Адразу абнавілі, пакажу, акумулятор раздзел, пакуль абнавілі не до конца. Ёсць статыстыка кіравання прыкладаннямі, але ёй давяраць, ну, я не разумею як, таму што яна іх збірае неяк не вельмі. Стан акумулятора не обновляли, вось тут все и засталася, оптимизированная зарядка, заряд в процентах, режим энергозахоўвання. Переключатели такими вот стали больше выпуклыми, растянутыми. Ну, такое себе, нечто реально как iOS 7. Что яшчэ обновили такого? Ну, вось основные об гэтым устройстве. Версія iOS 26, гэта developer beta, самая першая бетка дэвелоперская. iPhone mini 12 mini, нагадваю. Ось. Што яшчэ цікавага тут? Да, больш нічога, акрамя таго, што ось з'ехала строчка пошуку. Apple ID цяпер называецца аккаунт Apple. Ось. Так, давайте зайдзем у перакладанні, якія больш за ўсё цікавыя па змяненнях. Гэта фотогалерэя, то бок фото. Тут два раздзелы, гэта медыятэка і калекцыя. Як бачыце, да, у калекцыі у нас тут усе папкі, а медыятэка гэта проста медыятэка, як і звычайна. Абнавілі App Store, зараз пакажу. Абнавілі яго, ну, па дызайне. Ось такая цяпер у нас менюшка ўнізе. Па ёй можна вось перамяшацца як вось такім жэстам, так і проста тапаючы па гэтым пунктикам. Ну, не ведаю, штосьці мне пакуль, сябры, не падабаецца гэта ўсё. Вось, штосьці да. Так, цяпер давайте выйдзем адсюль і куды яшчэ правалімся? У паведамленні. Бачыце, якія пралагіванні пачаліся. Ну, iOS 26 і батарэю жрэ вельмі для iPhone 12 mini, гэта такое сабе. Так, ну, таксама тут з'ехаў проста у нас пошук. Далей ідзем. Званілка
абраныя кантакты, апошнія кантакты, проста кантакты і набор нумара тэлефона. В прынцыпе, нічога тут новага няма. Надвор'е не змянялі, файлы, ну, пакуль вось такая iOS, я пакуль вось нешта мне не падабаецца, сябры, реально. Штосьці яна вось такая пакуль лагучая, багованая камера. Ось. Цяпер у нас ёсць, напрыклад, замедленное відэо, ідзем далей, фото, партрэт, панорама. Почакайце, ё-моё, як неудобно, реально. Панорама, фото, партрэт, панорама, фото, видео и замедленное. Когда натискаем на видео, открываются налады экспозиции и вспышки, а уверху у нас что? Правильно, форматы. Фото натискаем на фото. Тут формат фото чомусь тут у нас, а тут только экспозиция. Прикольно. У портретах что изменилось? Натискаем на портрет. Тут вспышка диафрагмы можно обрать. Ну, это степень размытия. Да? Вось, что яшчэ? Таймер, вытрымку и фильтр. Ну и тут стылі портрета. Вось. Нічога не змянілася. Карацей, камера пакуль для мяне незручная. Я ўвогуле адвучу зараз празрыстасць, таму што з гэтай празрыстасцю настолькі інтэрфейс рваны, дёрганы, як нейкі, я не ведаю, Samsung S10 на последней прошивцы Android. Ну, вось. З паніжанай празрыстасцю хоць трошки. Фігушки там. Ладно, сябры, пакуль будзем вось так карыстацца. Да, все, усім дзякую.